сябры, ведаеце, толькі што зноў з Топам пасварылася. І зараз я сяджу і думаю, трэба было гэта рабіць ці не трэба. Добры зорны вечар, Яночка. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Іліначка, салют. Ой, як добра, што ты з'явілася. А чаму ты адна? Дзе Топа? Ён жа збіраўся сёння быць тут. Ён і быў тут, літаральна некалькі хвілін таму, а потым пайшоў. Проста так узяў і пайшоў? Ну так, Менавіта калі калыханка пачалася? за некалькі хвілін. Яночка, я ж бачу, што ты сумная. Кажы сумленна. Вы зноў пасварыліся з Топам? Ну, пасварыліся. І што здарылася на гэты раз? А ведаеш, Іліна, ну нічога асаблівага. Вось адкажы сама, мы з Топам дзеці, так? Так. Аднолькавага ўзросту, так? Так. І з адной планеты, між іншым, так? Так, гэта я ў вас з іншай планеты. І значыць, мы павінны адзін аднаго добра разумець, так? Так, ды не так. Як не так? А чым мы адрозніваемся? Усё вельмі проста. Ты, Яночка, што ты дзяўчынка, а Топа хлопчык. Ой, Ліначка, гэта відавочна. Але ты лічыш, гэта перашкаджае нам разумець адзін аднаго? Менавіта так. Ой, вось дыкну. І што ты хочаш сказаць, што паміж хлопчыкамі і дзяўчынкамі шмат адрозненняў? Менавіта гэта я і хачу сказаць. Напрыклад, на маёй планеце некаторы час дзяўчынкі з хлопчыкамі нават вучыліся ў розных школах. Здаецца, і ў нас раней была такая практыка. Але потым было вырашана, што дзяўчынкам з хлопчыкамі ўсё ж карысней вучыцца разам. А можа, і дарэмна так вырашылі. Я б з задавальненнем вучылася падалей ад Топы. Яночка, ты дарэмна разлавалася так на Топу. А чаму ён ніяк не хоча зразумець тое, што я яму кажу? Думаю, таму, што Топа цябе не вельмі добра слухае. Ты хочаш сказаць, Іліначка, што ў нашага Топы дрэнны слых? Зусім не. Разумееш, слухаць і разумець, пра што з табой размаўляюць, розныя рэчы. А чаму Топа мяне няўважліва слухае? Таму што ён увогуле не вельмі любіць кагосьці слухаць. А, гэта праўда. Ён і на занятках не заўсёды уважліва слухае. А гэта таму, што ў яго практыцы малавата. Як гэта? А вось так. Хлопчыкі увогуле не вельмі любяць гульні, дзе трэба падтрымліваць размову і слухаць адзін аднаго. Ой, а гэта праўда. Топу ніколечкі не дапросішся пагуляць у доктара ці ў краму. А як ты лічыш, чаму? Лічу, ён не вельмі любіць прыдумваць, пра што размаўляюць людзі ці цацкі паміж сабой падчас гульні. Затое Топа вельмі любіць машынкі і футбол, як і многія іншыя хлопчыкі. А ў футболе і ў гоначках размаўляць амаль не трэба. Толькі машынкі агучваць. Дррррр, дыдж, ці біп. Вось мы і знайшлі адно важнае адрозненне дзяўчынак ад хлопчыкаў. Хлопчыкі не вельмі любяць гульні, дзе трэба размаўляць. Хаця бываюць і выключэнні. Бываюць. Наш буслік, напрыклад. І сапраўды, вось буслік. Ён жа спакойна мяне слухае, а Топа амаль ні хвіліначкі не можа ўседзець на адным месцы. Вось я яму штосьці важнае кажу, а ён раз і пабег, быццам яго пчала ўджаліла. І гэтыя паводзіны твайго сябра вельмі проста растлумачыць. О, цікава як. Думаю, хлопчыкі гэта будучыя здабытчыкі і абаронцы. Яны імкнуцца вырасці моцнымі і хуткімі. І што? А для гэтага трэба шмат трэніравацца. Вось хлопчыкі і не губляюць час, а кожную вольную хвіліначку імкнуцца умацаваць свае мускулы. Думаеш? Менавіта так я і думаю. А ты пра гэта недзе чытала? А якая розніца? Проста гэтыя характарыстыкі вельмі падыходзяць нашаму Топу. Ён не вельмі уважлівы ў размовах і няўрымслівы. І што з гэтым рабіць? Прапаноўваць Топу больш рухавых гульняў. І яму будзе цікава, і табе, Яночка, карысна. Але час ад часу мне хочацца, каб са мной пагулялі і ў іншыя гульні. Тыя, што мне падабаюцца. А ты дамаўляйся з Топам, што вы будзеце выбіраць гульні па чарзе.
Ой, якая ты разумная, Ліночка. Я просто на сваёй планеце таксама сябрую з хлопчыкамі. Калі топа падрасце, з ім будзе дамаўляцца прасцей. Ой, добра, я пачакаю. Не заставацца ж мне без сябра толькі таму, што ён хлопчык. А яшчэ дзяўчынкі і хлопчыкі павінны ўмець мірыцца, бо ў спрэчцы зрэдку бывае, што вінаваты хтосьці адзін. О, зразумела. Тады давай зараз дзеткам мульцік уключым, а я патэлефаную топу, паміруся. О, я з задавальненнем пагляджу зямны мульцік. Яны мне вельмі падабаюцца. Ой, Іліночка, я з топом памірылася. Вось і цудоўна. Дзякуй табе за парады. Заўтра дамовіліся па чарзе гульні выбіраць. А каб заўтра прачнуцца бадзёрымі і вясёлымі? Ведаю. Час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Толькі давай з гледачамі развітаемся. Ну, вядома. Добрай ночы, сябры. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі з планеты Зямля і зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.